Свани бицям співають, всім народам обвящають, що воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьора, в серцях робиться весела, Пан наш знов живий. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ісус спався в Божій славі, крочить сьогодні разом з нами, перемогши смерть. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Обудися, край наш родний, гей ти день святий погодний, как хвалить Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють свани, бицям співають, всім народам обвящають, що воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьора, в серцях робиться весела, Пан наш знов живий. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ісус спався в Божій славі, крочить сьогодні разом з нами, перемогши смерть. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Обудися, край наш родний, гей ти день святий погодний, как хвалить Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють свани, бицям співають, всім народам обвящають, що воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого, Пан з вами. Інтенції этой святої мши дякуємо Пану Богу за молитовні групи у нашому костьолі. І молимося в інтенції члена оружия святого Яна Павла II, за їх сім'ї, за хворих членів з гэтых ружаў, а в хутчэйшым выздоровленні. Молимося за дар життя для Тереси з нагоди дня народження. І просим даров Духа Святого, здоров'я, опеки Айця Фабіяна. Нехай добрий Бог оберігає, а Матка Божа буде заступниця від усіляких бідів. Просим Божого володарства для Анатолія, Браніслави, Жихар, Янины, Ксаверины, Эдика, Юзефа, Емілі, Юзика, усіх померлих сім'ї Калей, для Тадеуша, Сахара, Янины і Петра Бурдейка, Олега і Наталі Лабун, для Ірини Петрашкевич. Перапросім Бога за наші грахи, каб ми з чистим серцем могли зложити гэту найсвятейшую ахвяру. Сповідаюся Богу, що з нашими думкою, словом
хай змилуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пані, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, зіля великой хвалы Твоей. Пане Боже, молодору небесный, Боже, вычел всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сині Отця, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сидиш праворуч Царя, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найважніший, Ісус Христе, з Духом Святим у хваленні Бога Отця. Амен. Молимся, всемогутный вечный Боже, приведи нас до уделу радости небесной, как мы, як покорное паство, дошли до Твоего володарства, куди раней пришел наш переможный пастырь, який с Тобою живе и володарить, у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги Дзеяў апосталаў. У дзень Пятидесятницы устаў Пётр разам з 11 і прамовіў моцным голасам да іх: «Няхай кожны дом Ізраіля цвёрда ведае, што гэтага Езуса, якога вы ўкрыжавалі, Бог зрабіў і панам, і месіяй». Калі ж пачулі гэта, змягчэлі сэрцы іхняе, і яны сказалі Пятру і астатнім апосталам: «Што нам рабіць, браты?» – сказаў ім Пётр. «Пакайцеся, і няхай кожны з вас ахрысціцца ў імя Езуса Хрыста дзеля адпушчэння грахоў вашых і атрымаеце дар Духа Святога. Бо вам належыць абяцанне і дзецям вашым, і ўсім тым, хто далёка, каго толькі пакліча Пан Бог наш». І многімі іншымі словамі ён сведчыў і навучаў, кажучы: «Ратуйцеся ад гэтага падступнага пакалення». Тыя ж, хто прыняў слова ягонае, ахрысціліся і далучыліся ў гэты дзень да іх каля 3000 душ. Гэта Слово Божие. Пан пастир мой, ні в чим не буду мець нестачі. Пан пастир мой, ні в чим не буду мець нестачі. Пан мой пастир, ні в чим не буду мець нестачі. Ён
Ён дазваляе спачываць мне на зялёных пашах, да водаў спакойных вядзе мяне, Ён душу маю пажыўляе. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Накіроўвай мяне на сцежкі справядлівасці, дзеля імя свайго. Калі нават пайду далінай смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Твой жезл і твой посах мяне суцяшаюць. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў, намашчваеш галаву маю алеем, келіх мой перапоўнены. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Сапраўды дабрыня і міласэрнасць твая будуць са мною ва ўсе дні жыцця майго, і паселюсь я ў доме Пана на доўгія дні. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Чытанне першага паслання святого апостола Петра. Умілаваныя, калі чыніце дабро і терпіце, то майце ласку ў Бога, бо вы для таго пакліканы, бо і Христос цярпеў за вас, пакідаючы вам прыклад, каб вы ішлі следам за ім. Ён не ўчыніў ніякага граху і не было падману ў вуснах ягоных. Ён, калі яму засловілі, не засловіў адказ, калі цярпеў, не прагаджаў, але давяраў сябе таму, хто судзіць справядліва. Ён сам у сваім целе ўзнёс грахі нашыя на дрэва, каб мы, пазабыўшы грахоў, жылі дзеля справядлівасці. Ранамі яго вы аздароўленыя, бо вы былі, як авечкі, што заблукалі, але цяпер вы вярнуліся да пастара і ахоўніка душ вашых. Гэта Слово Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я добрий пастир, каже Пан, і відаю овечок моїх, а мої відають мені. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Табі, Пані. У той час Єсус сказав: «Сапраўды, сапраўды, кажу вам, хто уваходзіць не праз браму на авечы двор, але залазіць інакш, той злодзей і злачынец. А хто уваходзіць праз браму, той пастыр авечак. Брамнік яму адчыняе, і авечкі слухаюцца голасу ягонага. Кліча сваіх авечак па імені і выводзіць іх. Калі ўсіх выведзе, ідзе перад імі, і авечкі ідуць за ім, бо ведаюць ягоны голас. За чужым не ідуць, але ўцякаюць ад яго, бо не ведаюць голасу чужых». Такую прыпавесць сказаў ім Езус, але яны не зразумелі, што ён казаў ім. Езус зноў сказаў: «Сапраўды, сапраўды, кажу вам, я брама для авечак. Усе, колькі іх прыходзіла перада мною, гэта злодзеі і злачынцы, і авечкі не паслухалі іх. Я брама.
калі хто увойдзе праз мяне, будзе збаўлены, і увойдзе, і выйдзе, і знойдзе пашу. Злодзей прыходзіць дзеля таго, каб красці, забіваць і нішчыць. Я прыйшоў, каб вы мелі жыццё і мелі ў дастатку. Гэта слова Пана. Сядьте, калі ласка, дарагія браты і сёстры. Мы знаходзімся ў часе велікодным. Гэта час, калі асаблівым чынам разважаем над галоўнай таямніцай нашай веры. Калі Христос бы не ўваскрос, то ўся наша вера была дарэмнай. Напэўна, гэтая вялікая таямніца. Мы верым у воскресенне Христа і заўсёды кажам, што Христос уваскрос, сапраўды уваскрос. Але стараюся паўтараць кожную нядзелю іншую праўду, якая тычыцца кожнага з нас. Ці верым мы, што мы уваскрэснем? Ці верым мы, што мы уваскрэснем? Дарагія, калі ўстаем зрана, адчыняем вочы, робім знак Святого Крыжа і дзякуем Богу, што мы праснуліся, можна прывітаць сябе: Христос уваскрос. Гэта такія цікавыя словы. Я, знаеце, калі малюся за памерлых, і канкрэтна, калі вымяняю інтэнцыю пэўную, я заўсёды пасля вечны супакой да ім, Пане, святло вечнае няхай ім свеціць, стараюся прамовіць ім, памерлым гэтым, што Христос уваскрос, сапраўды уваскрос. Гэтыя словы і для нас, і для іх вельмі важныя, бо дзякуючы гэтым словам мы маем жыццё, не толькі жыццё тут на зямлі, але маем жыццё вечнае і жыццё маем у дастатку. Бо Христос, як Ён сёння сам казаў для нас: «Я брама, праз якую усе ўваходзяць. Нема іншага, усіх, што былі перада мною, былі злодзеі. Былі, як ён гаворыць, усе, колькі іх прыходзіла перада мною, гэта злодзеі, злачынцы, авечкі, не паслухалі іх». Поэтому, калі мы разважаем часамі над другімі верамі, над другімі рэлігіямі, у нас вось гэтыя словы павінна быць заўсёды у памяці, у нас, у хрысціянаў. Гэта не толькі як знак таго, што мы павінны нішчыць тых людзей, ці яшчэ штосьці дрэннае для іх рабіць. Не, не дай Божа. Але мы павінны разумець, што толькі Христос з'яўляецца брамай, праз якую, калі мы праходзім, мы атрымоўваем збаўленне, кажа: «Калі хто ўвойдзе праз мяне, будзе збаўлены, і войдзе, і выйдзе, і знойдзе пашу». То есть мы читаем у Евангелии. Паважаныя, я вельмі рэкамендую асаблівым чынам падчас велікоднага часу пачытаць кнігі дзеяў апосталаў. Бо гэта паслявелікодны перыяд жыцця апосталаў. Евангелие – гэта перыяд до паўстання з мёртвых Езуса Христа, а дзея святых апосталаў, кніга, якая ёсць у Новым Запавеце, гэта час велікодны жыцця апосталаў. Там вельмі прыгожа апавядаецца, як апосталы жылі, як яны даходзілі да гэтай веры, як яны даходзілі да Езуса Христа, як яны успрымалі воскресенне Езуса Христа, як яны пераказвалі гэта воскресенне Езуса Христа. Паважаныя, вельмі адна вялікая праўда, якая існуе сёння ў свеце веры нашай. Я ўжо сказаў, што мы верым, але калі мы не будзем прапаведаваць Езуса Христа, нашая вера будзе паступова знікаць. Першыя, каму мы прапаведуем Езуса Христа, гэта мы.
Мы самым дапамагаем прайсці праз браму, якой Езус Христос ёсць. Далей, тыя нашыя родныя блізкія, якім мы павінны прапаведаваць Хрыста, каб яны ўваходзілі праз браму, якой ёсць Христос. І далей тыя людзі, калі мы сустракаем, мы можам задаць пытанне: а ці ты ведаеш пра Хрыста? Ці ты чуў, ці ты чула пра Хрыста? Што ты ведаеш пра Хрыста? А можа табе расказаць нешта пра Хрыста? Напэўна, каб расказаць нешта пра Хрыста, мы самі павінны ведаць. А адкуль мы чэрпаем веды пра Езуса Хрыста? Гэта не тоўстыя кнігі, гэта святое Пісанне. Гэта святое Пісанне. Дарагія браты і сёстры, ёсць шмат прыкладаў у жыцці людзей, калі Слова Божае, то есть чытанне святога Пісання, дапамагала чалавеку прайсці праз жыццё, барукаючыся у гэтым жыцці ад розных праблемаў, клопатаў, а нават ратавацца ад цяжкіх невылічальных хваробаў, толькі чытанне святога Пісання. Мы шукаем часамі медыцыны невядома якой, мы шукаем часамі невядома чаго, але калі мы уважліва чытаем святое Пісанне, разважаем над святым Пісаннем, яно нам заўсёды дапаможа. Поэтому Христос гаворыць: «Я брама». Хто ўваходзіць, Ён нам тлумачыць святое Пісанне, як мы павінны разумець. Прыпомніце, як вучні ішлі у Эмаус. Яны спалоханыя ішлі, не разумелі, ішлі, каб хутчэй дайсці да цемнаты. Паглядзіце, як яны беглі з Эмаус. Яны былі бодрыя, бадзёрыя, яны былі радасныя, яны не глядзелі на цемнату, на страх ночы цёмнай, на страх цемры. Ім Христос свяціў, яны дайшлі, яны расказалі вялікую радасць пра спатканне з Христом. Таксама святое Пісанне для кожнага з нас. Вось гэта вялікая радасць, бо мы, чытаючы святое Пісанне, мы наследуем Христа. Мы ведаем, што Ён наш найлепшы пастар. Мы часамі шукаем у людзей, што вось людзі там неяк павінны быць святыя, неяк павінны даць нейкі прыклад, неяк павінны даць нешта там для нас, што нас падбадзёрыць нават у веры. Дарагія браты і сёстры, Христос нас толькі можа падбадзёрыць у веры. Святое Пісанне — яднанне з Богам. Калі Дух Святы не ўвойдзе ў нас і не пераменіць нас, ніякі прыклад нам у жыцці не паможа абсалютна. Ніякі прыклад. Поэтому зараз вось час, калі мы ідзем да яшчэ вялікага аднаго свята, свята спаслання Духа Святога, свята разумення нашай веры. Поэтому я таксама заклікаю, каб Христос асвячаў нас праз святое Пісанне, праз чытанне Божага Слова. Каб Христос не толькі асвячаў нас, а даў зразумець з дапамогай свайго Духа тое, што мы чытаем. А зразумеем толькі тады, калі уводзім яго ў тое, што разумеем у штодзённае жыццё. Поэтому памятаем пра тое, што Христос ёсць брама. Мы памятаем таксама пра тое, што Христос і брамнік з'яўляецца, які адчыняе браму. Дух Святы — гэта брамнік, які адчыняе браму, праз якую мы ўваходзім. Мы ведаем, што Христос таксама добры пастар, мы ідзем за ім. Не шукайма нейкіх пуцевадзіцеляў тут, бо іх ніколі не знойдзем. Гэта, як Христос сказаў, злодзеі, гэта рабаўнікі, злачынцы. Іхняя дарога заўсёды да часу, але чалавек, бачым, захапляецца, асабліва гэтым светам. Поэтому задумаемся над нашай верай глыбей, лепей, якое яна ў нас ёсць. Просім Духа Божага, каб Дух Божы асвячаў кожнага з нас. Гэта вельмі, вельмі патрэбна для нас. І няхай Пан Бог нас благаслаўляе. Амен. Вызнаем нашую веру ў адзінага Бога, Айца.
гэты дзень поўны хвалы і радасці для ўсяго касцёла з пакорнай і даверлівай малітве ўзнясём да воскрослага Пана нашыя просьбы. Будзе чытаць? Чытай. Молімся за святы касцёл, каб усе яго вернікі жылі, як належыць Божым дзецям. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскія супольнасці, каб яднала іх адна вера і любоў да ўваскрослага Пана. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія вырашаюць лёс свету, каб яны скіравалі свае намаганні на усталяванне трывалага спакою. Цябе просім. Молімся за маладых людзей, якіх Хрыстус паклікаў пайсці за ім, каб яны даверыліся свайму Пану і збаўцу. Цябе просім. Молімся за хворых і самотных людзей, каб яны не гублялі веру і не ўпадалі ў роспач. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб падчас гэтых велікодных дзён мы здолелі заўважыць у нашым жыцці прысутнасць воскрослага Пана. Цябе просім. Прашу всемагутнага, дзякую Богу за малітоўныя групы ў нашым касцёле і малюся ў інтэнцыі членаў ружы святого Яна Паўла II, за іх сем'і, за хворых членаў з гэтых ружаў аб хутчэйшым выздараўленні. Цябе просім. Молімся за дар жыцця для Тэрэсы з нагоды дня нараджэння і просім дароў Духа Святога, здароўя, апекі айца Фабіяна. Няхай добры Бог аберагае, а Матка Божая будзе заступніцай ад усялякіх бедаў. Цябе просім. Божага валадарства прашу для Анатолія, Браніславы, Жыхар, Яніны, Ксаверыны, Эдзіка, Юзефы, Эміліі, Юзіка і за ўсіх памерлых сям'і Калей, для Тадеуша Сахара, Яніны і Петра Бурдзейка, Олега і Наталі Лабун. Малюся і прашу Божага валадарства для Ірыны Петрашкевіч. Цябе просім. Всемагутны вечны Божа, выслухай нашыя малітвы, якія мы ўзносім да Цябе за ўсё чалавецтва, адкупленае крывёй Твайго Сына, каб мы ўсе маглі радавацца хвале ўваскрасення праз Хрыста Пана нашага. Сядайце, калі ласка. Христос Пан, восставший з гробу, аллилуйя, аллилуйя, радость дал своему народу, аллилуйя, аллилуйя, дал життя без шкодования, аллилуйя, аллилуйя, тіля грешних радования, аллилуйя, аллилуйя. Гэты день радость едина, аллилуйя, аллилуйя, прославляй Божьего Сына, аллилуйя, аллилуйя, Бога у Тройці визнаваймо, аллилуйя, аллилуйя, честь и хвалу отдаваймо, аллилуйя, аллилуйя. Молитеся, брата и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Пане наш Боже, учини, каб мы заўсёды дзякавалі Табе, складаючы гэтую пасхальную ахвяру. Нехай няспыннае дзеянне ласкі і адкуплення
стане для нас крыницей вечной радости. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Усносим их до погана. Подякуєм Пану Богу нашому. Молодна и справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа. Хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усімагутний, небо и земля, полные хвалы Твоей, гласана на вышинях, благословлен он и той, кто приходит в имя Пана, гласана на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Попра Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого праз Христа, пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў неба ўшэсце, і чакаючага другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Нехай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы маглі атрымаць спадчыну за выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими, славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, святым Казимиром, и благословленным Отцом нашим Фабияном и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нястомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе усьому свету супокой и избавление.
Будь ласкавым ацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Твоим папам нашим Львом XIV, біскупам нашим Юзефом, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивый да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. О добры Ойче, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Твоих, наших памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Твоей дышоў з гэтага свету, милостиво прымі валадарства Твоё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоей хвале праз Хрыста Пана нашага, праз якого дорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, с Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся, тому осмеливаемся оказать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от всього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амин. Супокой, Пане, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Супокой с Тобою. Баранку Боговши, ягаки береш на себе, крахи світу, змилуйся над нами. Баранку Боговши, ягаки береш на себе, крахи світу, змилуйся над нами. Маранку Богоши, ягаки береш на себе, крахи світу, одари нас упокоїм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Уходите до коммунии.
слезы с твоих рук вытирайте, прогоняйте из сердца грех. Песни радостно спевайте, хай гучить веселый смех. У вас Господь над панами, и Он живи, и Он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. У вас Господь над панами, и Он живи, и Он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Что ж для пана варты зброя, камі пірага шкоди всі, не стримає злая воля, суд, что нам життя неси. Знищить Бога, хто старався, недаремно намагався. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Знищить Бога, хто старався, недаремно намагався. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Бог могутний, Пан натури, що створив земний общар. Вийшов з гробу, знищив мури, безсмертний володар. Варта покидала зброю, немолода є собою. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Варта покидала зброю, немолода є собою. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Иисус Христе, дай смоление, научи нас усих. Раз Твоего воскресенье, да супольно гостей святых. В небе перед Сыном Божьим, хай хвалу возносить пошли. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. В небе перед Сыном Божьим, хай хвалу возносить пошли. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Молимся. Боже, добрый пастырь, глянь ласкаво на Твой статок. Приведи на вечную пашу Твоих овечек, яких Ты откупил коштовною кров'ю Твоего Сына, який живей володарить на веки вечные. Аминь. Святый Архангеле Михале, сядьте, коли ласка.
29 красавіка серада свята святой Кацярыны Сіенскай, панны і доктара касцёла, апякункі Еўропы. 1 мая пятніца ўспамін святога Юзефа рамесніка. Падчас святой імшы на 19 гадзіне аднайменная ружа аднаўляе свае абяцанні. На гэты дзень арцыбіскуп Юзеф Станецкі ўдзяляе дыспенсію ад абавязковага ўстрымання ад спажывання мясных страў усім вернікам мінска-магілёўскай архідыяцэзі. У пятніцу прыпадае, можна мяса есці, і граха не будзе. Так, хто будзе карыстацца гэтай дыспенсіяй, то есть арцыбіскуп заахвочвае да малітвы інтэнцыі святога Айца. Помолились, Отче наш, Святая Марія, хвала Ісу за інтенції Папи Римського. 2 мая, субота, успамін святого Атаназія, біскупа і доктора касцёла. Святая імша у нас буде на гэтым тыдні. Панядзелак, аўторак і пятніцу у 19, у сераду, чацвер у 9, у суботу у 9 і у 19, у нядзелю, як заўсёды. Заўтра, 26 красавіка, 40-ю гадавіну са дня аварыі на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі, у касцёлах Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі будуць прачытаныя адмысловыя малітвы. Звяртаюся да бацькоў, чые дзеці ў гэтым годзе ідуць да першай святой камуніі. Першая святая камунія 10 мая. 1 мая уборка касцёла. Прашу аднесціся сур'ёзна ўсіх бацькоў і жанчын і мужчын. Работа ўсім знойдзецца. Прыходзім са сваім інвентаром для уборкі. 10 мая першая святая камунія, а затым белы тыдзень. 17 мая гадавіна мінулагодняй першай камуніі. Сестра Вольга запрашае да ўдзелу ўсіх дзетак, якія прымалі першую камунію ў 25-м годзе, іх бацькоў. У вашай групе ўжо ёсць інфармацыя. Паведаміце сястры, калі ласка, пра вашыя планы. З 26 красавіка па 6 жніўня праходзіць акцыя «Дар сэрца» для парафій у патрэбе. Ініцыятыва, мэтай якой з'яўляецца дапамога невялікім парафіяльным супольнасцям і святарам пераважна Магілёўскай вобласці. Будзе выстаўленая адмысловая скарбонка, і гэта да 6 жніўня, калі хто жадае скласці нейкае ахвяраванне у гэтай інтэнцыі, калі ласка, там будзе магчымасць. З 15 па 17 мая ў касцёле ў Нясвіжы пройдуць рэкалекцыі цвярозасці. На дошцы аб'яў можна азнаёміцца з праграмам. Я яшчэ хочу нагадаць, што з 1 мая распачынаецца маёвае набажэнства. Будзем маліцца літанію, спяваць стараемся, будзем прасіць арганісткаў, каб прыходзілі, гралі нам на аргане вечарам. Мы будзем рабіць так, это 10 у 6 вечарам, так у 19:30 можна будзе выстаўленне зрабіць, праспяваем літанне да Маткі Божай, і якраз пасля гэтага святая імша вечарам. Таксама зрана, калі ёсць святая імша, старацца так перад імшою паспяваць літанне да Маткі Божай, гэта вельмі важна. Дома спявайце таксама, чытайце, як там хто ўмее, як у каго получыцца. Я хочу таксама падзякаваць вам за ахвяраванне, якія складаеце на патрэбы касцёла, на касцёл, як мы гаворым. Вось паціхонечку стараемся штосьці рабіць. Таксама я паведамляю, што мы аддалі наш мікрааўтобус у касцёльны, у капітальны ремонт. Там троху, што там сталася, знаеце, праржавеў троху, ўжо заездзіўся. Добра, як ёсць мікрааўтобус пры касцёле, кажуць, гэта вельмі добра, знаеце, да парафіі не толькі так карыстацца, дзе каму трэба там групам якім праехаць, але таксама для нашых спраў, якія што прывезці, што адвезці,
Ось і будова, знаєте, зараз, і тое, і сёе, знаєте, гэта вельмі карысны механізм. Але, на жаль, патрабуе гэты механізм часамі ремонту. Ну, бягучыя ремонты нам неяк удавалася, але вось гэты капітальны ремонт, бо ўжо так дыркі вялікія, ржаўшчына салідная пашла, і кажуць, трэба нейкім чынам ремонтаваць. І налічылі мне аж больш як $3000 за ўсе ремонты гэтыя. Вот. А там будзе тоже скарбоначка на ремонт нашага этого самого, там попросил паню Анину, каб написала, нашей лошадки, микроавтобус. Ну, коли кто хочет, киньте. Сказали, что месяца полтора будут робить, потихоньку отдадим гроши. Вот, буду вельми удячным. Прошу допомоги. Автобус парафії вельми потрібний, скажу щиро. У ларку есть часопис «Наша вера», купляйте, коли ласка. И всех на хор запрошаю. Спеваем, стараемся. Знаете, что вот, некий еще боимся спевать. Валя старается, грає орган, добро, а тут так бу-бу-бу-бу-бу. Ну, сегодня у меня, я трохи прихворел, ведаете, у меня все вот и самое. Говорить добре не могу, хіба это 10 там хватану ангину, чи что. Але ж співати треба добре, знаєте, гучно там. Всі у хорах участвовали колись у школах, 100%. Поднимите руки, хто не участвував. Всі участвовали, понимаете. Засталося тільки співати. Поэтому співайте. Помню, кардинал Свентак святой памяти приехал у Минск на парафию ко мне, там була повна каплиця народу, як заспівали. І він говорить, співають добре. А там аж каплиця вот так ходила, понимаете. Всі співали, гучно співали. Я завжди там виставляю телевізор. Мені ніколи не було телевізора. Навіть у 93-му годі, як став ксяндзом перший год, так, в 1993 годі. Каб у Ліді, там, я у Ліді працював, каб співали, я, знаете, зробив такий екран, и это как это называется, такие пленочки писали, и диафильмы, там был такой там стоял человек, и нам это оно высвечивалось. Ніколи не было такое, как будто там где-то мы не знаем, чим співати. Поэтому написано все. Одно треба так трошечки заспівати, а пісні відомі, там повторяються, костельні пісні всі легкі, поэтому я закликаю ось там трохи так співати. Це вельми добре, так, не бояться співати. Хто співає 2 рази молиться, казав святий Августин. А зараз говорять про святого Августина вельми много, бо Папа Римський там вельми тесно зв'язані з ним сьогоднішнім. Ось така справа. Зараз прийміть Боже благословення. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Стал печи оборонца, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабиянин наш чудотворца, стал печи оборонца, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабиянин наш чудотворца, стал печи оборонца, нам шлях збавлення покажи.
наша дліха беражи. Божа, Ты прославляешь жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слово Тваё і удзяляючы святыя сакраманты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго, айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Радуйся, немолодая горка, бо той капоти ёсць магаці, з мертвых повстав згодна слово вам, а ти малі за нас Бога. Алілюя, алілюя. Тішся і радуйся в небі, за нас молися в Патрі.